100 гадоў у курсе падзей. Векавы юбілей азначае сёння Шклоўская раённая газета «Ударны фронт». 1 лютага 1919 года выйшаў першы яе нумар. І тады раёнка называлася «Известие исполнительного комитета Совета рабочих, крестьянских и красноармейских депутатов местечка Шклов и волости». Чым жыве раённая газета сёння, хто рупліва працуе над кожным яе нумарам і за што любіць «Ударны фронт» шклаўчане, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. Сучасныя супрацоўнікі рэдакцыі пералістуюць палосы раёнкі «Чырвоны барацьбіт», якая выходзіла з 44 па 61 гады. Чытаюць артыкулы, нататкі, параўноўваюць вёрстку, дзеляцца ўражаннямі. Раённая газета ў тыя часы была крыху іншай, аднак заўсёды выконвала сваю галоўную функцыю. Была інфармацыйным спадарожнікам шклаўчан. «Известие» – прамень камунізму за родину «Чырвоны барацьбіт». Так змяняла свае назвы раёнка з 19 па 61 гады. У канцы ж 1961 выпуск газеты быў прыпынены, і на тэрыторыі раёна распаўсюджвалася аб'яднаная газета «Ленінскі шлях», якая выпускалася ў Горках, а ў Шклове функцыянаваў карэспандэнцкі пункт. У пачатку 1963 раённая газета аднавіла сваё жыццё пад новай назвай «Ударны фронт». Сёння яе калектыў гэта 14 супрацоўнікаў. Галоўны рэдактар, яго намеснік, адказны сакратар і загадчыца аддзела пісьмаў у адной асобе. 3 карэспандэнты, карэктар, 3 аператары набору і вёрсткі, фотограф, ён жа вадзіцель, галоўны бухгалтар, адказны за выпуск газеты і тэхнічны работнік. Штодня творчыя работнікі сочаць за жыццём раёна, каб самыя цікавыя падзеі і факты данесці да ўдзячных чытачоў даступна і аператыўна. На старонках газеты рэгулярна публікуюцца матэрыялы на грамадска-палітычныя і сельскагаспадарчыя тэмы, о поспехах арганізацый і прадпрыемстваў раёна, культурным, школьным, спартыўным жыцці. Журналісты пішуць аб усім, чым жыве Шклоўшчына, што хвалюе яе жыхароў. Пры гэтым галоўным героем ва ўдарным фронце быў і застаецца чалавек і яго працоўныя дасягненні. Апроч таго, рэдакцыя вядзе актыўную работу сярод чытачоў. Гэта сустрэчы з працоўнымі калектывамі, дні падпісчыка, арганізацыя для іх цікавых конкурсаў і ўручэнне прыемных падарункаў. У актыве калектыву мноства перамог у шматлікіх конкурсах. Неаднойчы Шклоўская раёнка была прызнана лепшай сярод рэдакцый дзяржаўных раённых СМІ па выніках работы за год. У 2010-м у рамках 17-й міжнароднай выставы «Цібо» сайт газеты заняў 3-е месца ў намінацыі «Інфармацыйныя рэсурсы». А год назад запусціў сваю работу абноўлены партал газеты «Шклов Інфобай», насычаны разнастайнымі сервісамі. Штомесяц колькасць яго наведвальнікаў расце. Напрыканцы мінулага года на партале была ўстаноўлена версія для людзей са слабым зрокам. На базе раёнкі працуе і цэнтр аператыўнай паліграфіі. Спектр паслуг, які ён аказвае, самы разнастайны. Кожны можа перанесці на паперу тое, што яму неабходна, будь то фатаграфія ці футбольная афіша. А нядаўна тут з'явілася новая паслуга – сублімацыйны друк. Цяпер нанесці любы малюнак можна, да прыкладу, на талеркі, майкі, кепкі ці фотакамяні. Сёння «Ударны фронт» трымаюць у руках больш за 6 тысяч жыхароў Шклоўшчыны. Газета з'яўляецца для іх запатрабаваным і даступным сродкам масавай інфармацыі, пульсам грамадскага жыцця раёна, люстэркам, у якім адлюстроўваюцца будні працаўнікоў, лёсы людзей, гісторыя шклоўскай зямлі. Выписываем районку, читаем, и я, и муж читаем. Ну, иногда дети интересуются. Обязательно. Ну, как без районной газеты? Не знаете новостей, не знаете чего? Ну, это же нельзя так. Свой район, свои новости, все свое. Желаю коллективу районной газеты процветания, удачи во всем, семейного благополучия. Поздравляю «Ударный фронт» с таким праздником. Желаю дальнейшего процветания, больше читателей, здоровья, но всего самого хорошего. Такой знаменательный день хочется, конечно, пожелать всему коллективу, чтобы у них были творческие идеи, какие-то успехи в дальнейшем, чтобы все слаживалось, и они шли дальше на своем этом пути. Я поздравляю нашу любимую газету с днем рождения, с таким вековым юбилеем. Желаю творческих успехов, хороших идей. И всего самого-самого-самого доброго. Газету читаю уже давно, много лет, выписываю постоянно ее. И даже не представляю себе, как бы я жила без «Ударного фронта».